Магчыма, ўжо ўсе бачылі гэта вар'яцтва. Священная война! Священная война! І, магчыма, ўжо ўсе ведаюць пра монтаж відэа у выглядзе накладання гуку пляскання ў далоні, быццам бы ў падтрымку баявых воклічай. Бойся, старый мир! Лишенный истинной красоты! Истинной веры! І пра тое, што вокліч «Гойда!» зусім не старажытна-расійскі, таксама ўсе ўжо ведаюць. Як і пра тое, што расійцы вельмі любяць прыўлашчваць спадчыну іншых народаў. Такое древнерусское междометие, гойда! Але яшчэ не ўсе чулі, як спічрайтеры на самой справе пратролілі галоўнага аматара ядзернага праваслаўя. Гойда! Справа ў тым, што гэты вокліч даволі вядомы ў Расіі па кнізе Владзіміра Сарокіна «Дзень апрычніка». Караценькія ўрыўкі з гэтага эпічнага, гомаэратычнага, праваслаўнага эпаса. Сплетемся в объятиях братских. Крепкие руки, крепкие тела обхватывают. Целуем друг друга, молча целуем. По-мужски, без бабских нежностей. Зачерпываем мази густой, ароматной, мажем себе уды. «Гойда!» — восклицает батя. «Гойда, гойда!» — восклицаем мы. Обхватываю брата Левокрылова левой рукою, а правой направляю ут свой ему в верзоху. Широка верзоха у Нечая, вгоняю ут ему по самые ядра багровые. Нечай даже не крякает. Привык, опричник коренной. Окучиваем друг друга, колышется вода вокруг нас, волнами ходит, из купели выплескивается. «Гойда!» Дрожит потолок сводчатый, а в купели шторм девятибальный. «Гойда!» Реву в ухо Нечая, а бубен в моё вопит. Гойда! Ось такие справы. Пожадаем Іванкінай верзохе поспехаў, бо после паразы Расіі ў гэтай святой вайне яе чакае шмат прыгод. Не кожная вытрымае.